Скараціць чэргі на бясплатныя аперацыі, абнавіць медычнае абсталяванне, палепшыць якасць паслуг і павялічыць заробкі дактарам. Усё гэта можна было б зрабіць на тыя велізарныя сумы, якія ўсцяж раскрадаюцца карупцыянерамі з беларускай сістэмы аховы здароўя. Улады нібыта робяць захады ў гэтым кірунку. Суды над лекарамі і чыноўнікамі ад медыцыны, якія адбываюцца апошнія месяцы, адна з самых маштабных антыкарупцыйных кампаній у гісторыі Беларусі. Але наше расследаванне показало, што хоць некаторыя гульцы і памяняліся, але самі карупцыйныя схемы па вялікім рахунку працягваюць дзейнічаць як і раней. Гэта мільёны долараў у кішэні людзей, якія, падобна, маюць імунітэт ад беларускіх сілавікоў. Але не ад журналістаў, расследавальнікаў. Вы глядзіце перадачу «Давайте разбирацца». З вами Станіслав Вашкевіч. Сёння ў нашым выданні. Звыш накрутки на пациентах. Накрутка, вы знаете, 300%. Импланты без документов и с переплатой. Як крутились шэрыя схемы с протезами. Шило на мыло. Вы ж купляете у российской фирмы, да? Не у представительства Johnson & Johnson, а у российской фирмы. Да. Так может быть там отбывается некая наценка, это, да? Может быть. Что изменилось в системе медицинских закупов после чисток у рамках справы лекараў? Недотыкальные халаты и погоны. Даже страшно подумать до какой-то высоты. И почему на Лосицком обрубает все дальнейшее расследование. Кого и чему обминули следчие и суды у справе медиков? Кто покрывает коррупцию в медицине на самом версе? Справа лекараў, гэтак жа, як і зачысткі ў энергетыцы, распачаліся ў свой час з журналісцкага расследавання. У 2016 годзе былы супрацоўнік вайсковай пракуратуры Васіль Бельмаш звярнуўся ў выданне «Наша Ніва» з паведамленнем аб выяўленай ім схеме з прыкметамі карупцыі. Справа тычылася аперацыі па замене тазасцёгнага суставу. Папрасіўшы пасля імплантацыі пашпарт свайго пратэзу і інструкцыі па яго выкарыстанні, пацыент сутыкнуўся з нечаканым супраціўленнем. Письмом от 3 марта 2017 года, через 1,5 месяца после проведения операции, 6-я городская клиническая больница ответила за подписью главврача Гурко о том, что у нас нет никакой информации об этом протезе. Но если вам надо, мы запросим эту такую информацию у поставщика эндопротезов Медорта. И тогда вам предоставим. Вы понимаете, то есть государственное учреждение здравоохранения реализует эндопротезы, не владея информацией о наличии эксплуатационных документов, паспорта, ничего у них нету. После того, когда мне сказали, что вам мы ничего не предоставим, я обратился с иском в суд. Звароты ў суд, генпракуратуру, цэнтр экспертызы выпрабаванняў апынуліся марнымі. Там заявілі, што ўсе дакументы, якія прадастаўляюцца для рэгістрацыі вырабаў медыцынскага прызначэння, гэта камерцыйная таямніца. Я не знаю, какие движения, какие ограничения даже сделать, я ничего не знаю. И особенно Генеральная прокуратура утверждает, в обязанности которой защита прав граждан, в том числе в связи с нарушением законодательства защиты прав потребителей. И Генеральная прокуратура утверждает, что вам этого знать нельзя, это коммерческая тайна. А заместитель генерального прокурора Вашин в письме утверждает о том, что этот эндопротез не принадлежит мне на праве собственности. Праз 1,5 года после операции с протезами ногой из-под Бельмаша начались проблемы. Чтобы прийти сюда на передачу, я 1,5 суток не делал никаких активных движений. Я применяю уколы диклофенак, обезболивающий, когда сильная боль, и таблетки на вес. Тады былы супрацоўнік вайсковай пракуратуры звярнуўся ў Расію, адкуль быў імпартаваны пратэз, і атрымаў адказ, што там ён не зарэгістраваны. А гандлёвая палата Беларусі, параўнаўшы этыкетку яго пратэзу з пасведчаннем пратэзу аб рэгістрацыі, выявіла, што дадзеныя на іх не супадаюць. Зноў быў зварот у суд, але той адмовіў у разглядзе справы на падставе таго, што Бельмаш нібыта не купляў пратэз, а проста плаціў за аперацыю. А паводле беларускага заканадаўства, маўляў, дактары не мусяць справаздачыцца пацыентам па матэрыялах, выкарыстаных у ходзе аперацыі. Насамрэч, з вывучаных намі дакументаў відавочна, што пратэз Бельмач купіў, а за аперацыю па эндапратезаванні ён не мог плаціць і тэарэтычна, бо яны ў нас абавязкова бясплатныя паводле закону. Якую ж таямніцу так ахоўваюць беларуская Мінаховы здароўя, генпракуратура і суды. Спадар Бельмаш перакананы, яны спрабуюць схаваць факт выкарыстання ў дзяржаўных шпіталях кантрафактных пратэзаў.
На Малой Арнаутской в Одессе. В гараже печатают лучше. Між тым каштуюць эндапратэзы ў Беларусі ў разы больш, чым у суседніх краінах. Параўнаўшы кошт пратэзу, закупленага для Беларусі, з аналагічнай мадэллю на сайце дзяржаўных закупаў Расіі, журналісты нашай Нівы высветлілі, што ў нас ён у 2-3 разы даражэй. Афіцыйна кошты пратэзу ў Беларусі жорстка рэгулююцца. Шпіталь накручвае на кошце закупленага пратэзу усяго 6%, а надбаўка аптавіка паводле закону не можа перавышаць 4%. Але гэтая забарона абыходзіцца вельмі проста. Як выявілі журналісты, сужэнцы Валеры ды Наталя Казярогі, якія пастаўлялі ў Беларусь з Расіі пратэзы брытанскай кампаніі Smith & Nephew, праганялі іх праз шэраг падкантрольных ім структур і накручвалі кошты на перапродажы самым сабе. Апошняе звяно ланцужка, фірма Мідорта, якая пастаўляла пратэзы непасрэдна беларускім шпіталям, накручвала дазволеныя 4%. Звышпрыбытак жа заставаўся ў сярэдзіне схемы, на рахунку папярэдняй фірмы, якая належала тым жа ўласнікам. Гэтыя схемы можна было б нейтралізаваць празрыстым аўкцыёнам, калі б некалькі канкурсантаў, спрабуючы атрымаць замову, самі б збівалі кошт адзін аднога да мінімальнай прымальнай для бізнесу надбаўкі. Але шпіталі закупалі пратэзы наўпрост у некалькіх абраных імі дастаўцаў, якія выстаўляюць стомленаму болем пацыенту любую цану, якую хочуць. Фармальна беларусы маюць права на бясплатны айчынны эндапратэз, але чарга на яго сёння складае каля 1,5 гадоў, за якія хворы сустаў можа папросту сцерціся. Резко начались боли, поэтому, чтобы долго не стоять в очереди на бесплатный эндопротез, а отечественные эндопротезы, они бесплатно ставятся людям, которые стоят в очереди. Я выбрал эндопротез зарубежного производства, который и операцию можно сделать побыстрее. Мне предложили эндопротез Smith & Nephew в Швейцарии, сказали, что он самый хороший, самый нормальный. То есть люди не жалуются, ничего. Як выявіла пазней у шэрагу расследаванняў выдання «Штодзённік», шматразовае завышэнне коштаў адбывалася і пры набыцці медыцынскага абсталявання ў дзяржаўнай бальніцы. Удалось выяснить в результате анализов сотен тендеров, да, что в Беларуси существует целая система закупки медицинской техники, комплектующих, медицинских изделий. Да. Рынок поделен между четкими структурами, то есть определенными компаниями. Никто посторонний туда влезть совершенно не может. Да. Причем даже когда одну компанию, к примеру, там КГБ накрыла всех чиновников связанных, взяла за взятки, за руки, да, тут же на их месте появились там 3 новые, которые работают как и раньше. Да. Все прекрасно знают, все бессильны. За грошы падаткаплатнікаў, на якія можна было купіць 10 адзінак абсталявання, закупаецца толькі адна. Звышпрыбыткі асядаюць у кішэнях некалькіх камерцыйных структур, якім падгульваюць чыноўнікі ад аховы здароўя. В 10 раз была завышена цена на закупки медицинских изделий для хранения, инактивации донорской крови, плазмы. Прычым схемы яўна вялі на самы верх, як мінімум у Міністэрства аховы здароўя. Гэтак выданне «Штодзённік» пры канцы 17-го году накіравала ў Мінаховы здароўя ліст, у якім паведаміла пра валоданне дакументамі, якія сведчаць пра тое, што ў беларускія клінікі шмат гадоў пастаўляецца абсталяванне няіснага нямецкага вытворцы Бервер. Насамрэч у Нямецчыне закуплялася спісанае абсталяванне, якое адслужыла свой тэрмін у тамтэйшых шпіталях. На іх наклейваўся новы цэтлік і выдавалася за новы выраб вытворцы Бервер, якога ніколі не існавала. Замест расследавання гэтай схемы ў міністэрстве учынілі разбіральніцтва наконт уцечкі кампрамату. Цягам 2 гадоў пасля згаданых расследаванняў улады зладзілі хвалю арыштаў сярод лекараў і чыноўнікаў ад медыцыны. Пад следствам апынулася каля сотні функцыянераў. Але наколькі згаданыя чысткі дапамаглі вырашыць сітуацыю з распілам бюджэтных сродкаў? На першы погляд, улады наважыліся на высячэнне кораню карупцыі. Некалькі гадоў таму прысуд 6 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму з канфіскацыяй маёмасці атрымаў былы намеснік міністра аховы здароўя Ігар Ласіцкі, які, дарэчы, пазіцыянаваў сябе зацятым барацьбітом з нізавой карупцыі ў медыцыне. Калі лекар за гарбату і цукеркі вырашае пытанне шпіталізацыі або пераводу ў палату, такога лекара трэба звальняць. Гэта мая пазіцыя.
Менавіта яго подпіс стаяў на сумнеўных тэндерных дакументах дзеля закупу медычнай тэхнікі з завышанымі ў разы коштамі. Пра іх пісалі ў сваіх расследаваннях СМІ, імі цікавіўся КДБ. Але глыбока капаць падазроныя схемы органы чамусьці не сталі. У выніку Ласіцкага прызналі вінаватым толькі па 2 эпізодах хабару агулам на $11,5 тысяч. Когда по $500 000, извините, руководителя там УП, Белмедтехника, 620 тысяч, вернее, даже долларов в гараже находится, да, и когда потом у его начальника там взятка там 20-30 тысяч, ну, это вызывает смех. Мне вот достоверно известно, да, то есть единственное, что я не могу, конечно, это доказать, что просто вот дело на Лосицком, к примеру, замминистра прекратили напрочь. Потому что дальше это уже урон государственным интересам. У нас, вот вспомните, даже за последние, там, сколько там, 15-20 лет, ни одного вице-премьера там, да, никогда не закрывали. То есть максимум замминистра. То есть дальше это уже, значит, уже подрыв репутации власти. Дальше нельзя двигаться. Поэтому на Лосицком все закончили, повесили на него там 3 эпизода, в который сам признался, на людей, которые давно за границей, да, и которых достать никто не может, да, и даже показания дать не могут. И все, на этом все завершили. Итак, улады кажуць, карупцыйная схема раскрыта і галоўны зладзей за кратамі. Але калі гэта так, то цяпер павінны былі спыніцца і самі схемы па распіле бюджэтных сродкаў пры медыцынскіх закупах. Ці так гэта? Давайте разбірацца. Паводле нашага расследавання, у справе закупаў пратэзаў для платных аперацый па вялікім рахунку змянілася толькі адно – асобы дзялкоў. Напрыклад, знікла з радару фірма Медорта, фігурант расследавання нашай Нівы аб завышэнні коштаў. Затое з'явіліся 2 індывідуальныя прадпрымальніцы – Святлана Сыцік ды Вольга Гормаш, манапалісты на пастаўку ў шэраг беларускіх шпіталёў амерыканскіх пратэзаў DePuy кампаніі Johnson & Johnson. Дослед у сацыяльных сетках паказаў, што Гормаш – студэнтка. Святлану Сыцік, смалявіцкая раёнка, згадвае ў 13-м годзе як хатнюю гаспадыню, у 14-м яна была ў спісе гідаў-перакладчыкаў, рэкамендаваных для гасцей чэмпіянату свету па хакеі. Да 2018 году, калі яна зарэгістравала сваё ІП, дачынення да медыцыны Святлана не мела. Як жа ім удалося дасягнуць свайго статусу? Паспрабуем спытацца Святлану Сыцік. Познакомились с партнерами, которые у нас работают, с Johnson & Johnson. Скажите, а с кем вы супрацоўнічаеце ў России? Кто у вас импортер? Там тоже ИП. Кампанія Johnson & Johnson мае прадстаўніцтва ў Беларусі. Чаму ж яна не пастаўляе пратэзы сама, а карыстаецца паслугамі ІПшнікаў-пасярэднікаў? Знаны даследчык карупцыі ў Беларусі Сергей Сацук кажа, што сутыкаўся з такой сітуацыяй не раз. Ни один производитель не может выйти напрямую, например, на Минздрав Беларуси, сказать, вот, купите мое оборудование, купите мои комплектующие или мои медицинские изделия, да, по нашей отпускной цене. То есть создаются специально такие условия, при которых можно работать только через посреднические фирмы. Причем посреднические фирмы, большинство из них учреждаются там в Австрии, Германии, за рубежом, да, а здесь скрываются представительства. Дальше деньги уходят там на эту фирму, как они дальше распределяются, даже наши правоохранительные органы уже не могут выяснить. Галоўны рэдактар выдання «Штодзённік» прыводзіць прыклад, калі 3 гады таму на беларускі медыцынскі рынок спрабаваў прыйсці непасрэдна буйны міжнародны вытворца. Вроде выиграл тендер, происходит поставка, а потом начинаются проблемы с деньгами. Судиться сюда идти с госорганами, сами знаете, какая морока. Да? Кстати, попробовал и просто плюнул на этот рынок. Между тем, как посредники, деньги себя вовремя, могут даже предоплаты заплатить, без всяких проблем. Ну, естественно, если какой-то там влазит чужой посредник, кому не позволили, да, и вот так же аналогично создаются условия, его выдавливают с тендера. Все четко поддельно, цены четко договорены. Паводле дакументаў, якія апынуліся ў распараджэнні нашай рэдакцыі, у сярэдзіне мінулага году, праз 2 гады пасля расследавання нашай Нівы і ў разгар справы лекараў, Святлана Сыцік пастаўляла ў беларускія шпіталі пратэзы тазасцёгнавага суставу паводле коштаў, якія больш чым удвая перавышаюць цану аналагічнай мадэлі на расійскім сайце дзяржаўных закупаў. Фармальна беларускі гуртавік пры пастаўках у шпіталі не можа накручыць больш за 4%. Вы ж купляете у российской фирмы, да? Не у представительства Johnson & Johnson, а у российской фирмы? Да. Так может быть там отбывается некая наценка, это, да? Может быть, ну, покупаем по их цене, и просто 4% и все другое. У нас в стране просто быть наценки не может быть, поэтому в 2 раза оно никак не может быть дороже.
Іншымі словамі, расійскі ІП, які закупае прадукцыю ў Расіі, можа накручваць столькі, колькі хоча. Што праўда, з новага году правілы па закупе пратэзаў для планавых аперацыяў памяняліся. Цяпер шпіталі закупаюць іх не наўпрост у кампаніі, а праз сістэму аўкцыёнаў. Мы прааналізавалі гэтыя аўкцыёны на сайце дзяржаўных закупаў iStrade і выявілі, што ў пераважнай большасці яны толькі абвяшчаюцца, але не адбываюцца. Працэдура тендеру скасоўваецца з-за таго, што пад кваліфікацыйныя патрабаванні падыходзіць толькі адзін удзельнік або некалькі, якія, аднак, потым не робяць аніводнай стаўкі. Знаете, что мне коммерческие компании на это говорят? А тендеры у нас уже давно ничего не играют. Это чистая формальность, которая, согласно президентскому указу, нужна. Пасля скасавання аўкцыёну працэдура зноў пераходзіць у закуліссе. Напрыклад, усё да той жа індывідуальнай прадпрымальніцы Сыцік, якая паводле атрыманых нами дакументаў і сёлета працягвала пастаўляць у шпіталі эндапратэзы паводле кошту, што ў 1,5-2 разу перавышаюць цану, паводле якой такія ж мадэлі закупаюць расійскія бальніцы. Чаму ж не дапамаглі пасадкі і хто стаіць за пералічанымі схемамі з прыкметамі карупцыі на самым версе? Адметна, што пасадкі і крымінальныя справы не закранулі аднаго чалавека. Таго, хто нязменна стаяў на чале ўсёй медыцынскай сістэмы Беларусі амаль 10 гадоў. Гаворка пра былога міністра аховы здароўя Васіля Жарко. Сейчас коррупция системы, она идет от человека к человеку и все выше, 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 выше. Я даже не знаю, до какой высоты. Даже страшно подумать, до какой там высоты. И почему на Лосицком обрубает все дальнейшее расследование. Хотя прекрасно знает, кто Лосицкого привел, Минздрав, как привел, почему, кто назначил руководителя биомедтехники, у которого 620 тысяч граждан. Все прекрасно знают этого человека. Ігора Ласіцкага ў Мінздароўя прывёў нядаўні віцэ-прэм'ер Васіль Жарко, які працаваў пад яго кіраўніцтвам у Берасці. Сам жа Жарко рабіў кар'еру пад пратэктаратам былой міністркі аховы здароўя ўжо нябожчыцы Людмілы Пастаялка. Менавіта калі Пастаялка ачоліла міністэрства, Жарко перабраўся з Берасці ў Менск, кіраваць спачатку санаторыем Крыніца, а потым Белпрафсаюз курортам. Пастаялка была не проста міністркай. Яна маці былой асабістай лекаркі Александра Лукашэнкі Ірыны Абельскай і, паводле шэрагу СМІ, бабуля Мікалая Лукашэнкі, молодшего сына кіраўніка Беларуси. Вот эта вся система, которая была создана при Жарко, да, она действует. Кроме того, даже когда Жарко ушел с вице-премьера, его ставленники назначаются в Министерство здравоохранения на ключевые должности. Летась выданне «Наша Ніва» выявіла, што апрача люксуснай кватэры ў Драздах, якую Васіль Жарко падараваў сваёй дачцэ, былы віцэ-прэм'ер валодае яшчэ і катэджам у закрытым пасёлку за нацыянальнай бібліятэкай. Але, паводле Сергея Сацука, сувязі па згаданых схемах могуць сягаць значна вышэй. Я даже знаю имя человека, там, не хочу его называть пока. Он в свое время был главным в стране и генеральным прокурором по коррупции, потом в Следственном комитете по коррупции был, потом сейчас другое ведомство возглавляет, с большими погонами, большими звездами, да, и все знают его. То есть вот даже сотрудники правоохранительных органов, мы в курсе, вот мы знаем, но к нему не могут подобраться. Між тым, на заканадаўчым узроўні, хаця ўлады і стараюцца перанесці працэдуру медыцынскіх закупаў на аўкцыён, карупцыйным схемам гэта перашкаджае мала з-за абмежаванага доступу грамадскасці да інфармацыі, звязанай з тендерамі. Да, у нас, к примеру, есть там биржа, где есть там, можно посмотреть протокол выбора победителя и посмотреть цену. Но договоров там нет. А еще договор заключает о том, как правило показывает часто практика, особенно на строительных видах, заключается дополнительный договор, а то еще второй, еще третий и так далее и тому подобное. И вот эти, а какая там цена по итогу вышла, никто не знает. Итак, что мы высветлили по выніках нашага досвіду? Нягледзячы на беспрэцэдэнтныя чысткі ў сістэме аховы здароўя, грошы з медыцыны працягваюць выпампоўвацца ўсцяж, як і раней, у кішэні шэрагу абраных прыватнікаў і звязаных з імі чыноўнікаў. На змену адным гульцам прыходзяць іншыя, але самі карупцыйныя схемы застаюцца па вялікім рахунку некранутымі. Крыніцы, блізкія да галіны, упэўнена сцвярджаюць, што гэта таму, што кіруюць антыкарупцыйнымі чысткамі акурат тыя сярод іншых, хто і пакрывае гэтыя схемы на самым версе. Каб вывести на святло вядомыя вам выпадкі сістэмнай карупцыі, можете напісаць нам на электронны адрас dr@belsat.eu. З вами быў Станіслав Вашкевіч. До сустрэчы праз 2 тыдні ў праграме «Давайте разбираться».